Надвор'я у сераду 29 жніўня. На тэрыторыі Беларусі пройдуць навальніцы. Ноччу і раніцай магчымы туман. У Брэсце ўначы плюс 10, без істотных ападкаў. Удзень 22 вышэй за нуль і кароткачасовы дождж. У Гродні ў начны гадзіны 9 з плюсам, у дзённыя 21, магчымы кароткачасовыя ападкі. У Віцебску ў начы 11 з плюсам, у дзень 20 вышэй за нуль, кароткачасовы дождж. У Магілёве ноччу 13 цяпла, днём плюс 21, ападкі і магчыма навальніца. У Гомелі ў начы 14 з плюсам, днём 23 вышэй за нуль і таксама кароткачасовыя ападкі. У Мінску ноччу 11 цяпла і без істотных ападкаў, у дзень плюс 21, невялікія ападкі. У найбліжэйшыя дні ў сталіцы, у чацвер 22 вышэй за нуль, без ападкаў, у пятніцу 24 з плюсам, магчымы кароткачасовы дождж. Надвор'е ў суседніх краінах, у Маскве 28 з плюсам, Вільнюсе плюс 21, у Кіеве 22 вышэй за нуль, Варшаве 21 цяпла. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 22, Берліне 25 вышэй за нуль, у Вене таксама 25 цяпла, Рыме 31 з плюсам.